Мгм. Добрый дзень. Дзякуй усім, хто зараз падключыўся да нашай прэзентацыі. Нагадваем, што яе ладзіць Цэнтр новых ідэй і прэс-клуб Беларусь. Цэнтр новых ідэй прэзентуе другую справаздачу па даследаванні барометр рэпрэсій у Беларусі за першы квартал 2024 года. Гаворка пойдзе пра тое, як эвалюцыянуюць карныя практыкі рэжыму, якія тэндэнцыі ў рэпрэсіях згасаюць і якія новыя трэнды з'яўляюцца. Нашы спікеры гэта аўтар даследавання Геннадзь Коршунаў, старшы даследчык ЦНИ, і Вікторыя Фёдорова, кіраўніца праваабарончай арганізацыі «Прававая ініцыятыва». Вам слово, наши спикеры. Дякую, вялікі. Дякую за прадстаўленне, дзякую всім, хто сабраўся. І я думаю, давайте распачнем. Я зараз запущу прэзентацыю нашага даследавання. Recording in progress. Другая частка. Першая мы рабілі за апошні квартал мінулага года, і тэндэнцыі мінулага года таксама асвятлялі. Таму падрабязна на методыцы я не буду останавливаться. Адзначу, што наша даследаванне гэта хутчэй дапаўненне да справаздач праваабаронцаў, і ніякім чынам гэтыя справаздачы мы замяніць і не можам і не плануем, таму што галоўная наша мэта акрэсліць абагуленую карціну працы карна-рэпрэсіўнай сістэмы і вылучыць яе асаблівасці на справаздачны момант. То бок мы фіксуемся хутчэй на дынаміцы менавіта. Вось. Структурна справаздача складаецца умоўна з некалькі частак. Першыя дзве асноўныя часткі гэта базавыя ўзроўні, па якіх хапае лічбавых дадзеных, мы фіксуемся менавіта на лічбах, і дадатковыя напрамкі, дзе з дадзенымі лічбавага профілю складана, але гэтыя моманты таксама трэба мець на ўвазе, каб разумець, у якім кантэксце адбываюцца змены. З вось гэтых умоўна дадатковых мы пачнем, іх у нас 3. Першая сфера, напрамак, гэта тое, што адбываецца за кратамі. На вялікі жаль, тое, што там адбываецца, сапраўды у пэўным сэнсе з'яўляецца таямніцай як для шырокай грамадскасці, так і для праваабаронцаў, таму што перапіска цэнзуруецца для знакавых зняволеных натуральным чынам уключаны рэжым інкамунікада, а тыя грамадскія праверкі, якія нібыта ладзяцца, яны маюць выключна сімуляцыйны характар. На днях мы даведаліся, што у чарговай калоніі такая праверка была. Іх насамрэч адбываецца шэраг, даволі рэгулярна, але ніколі ніякіх праблем яны там не бачаць. Між тым мы бачым, што для палітвязняў, не толькі для іх, за кратамі сітуацыя істотна пагаршаецца. Ёсць такая падозра, што гэта пагаршэнне можа мець мэтанакіраваны характар. Чаму мы пра гэта кажам? Таму што мы назіраем інструментальна выкарыстанне дысцыплінарных спагнанняў, калі людзей садзяць у ШИЗА, напрыклад, і яны могуць адтуль не выходзіць месяцамі. Гэта адвольнае прысуджэнне новых тэрмінаў зняволення. Гэта той жа рэжым інкамунікада, пра які я ўжо казаў. Нарэшце, гэта адмова ў медыцынскай дапамозе. Забарона вітамінных перадач зняволеным, серыя эпідэмій, пра якую мы даведаліся у мінулым квартале. Гэта вяртанне цынгі, што ў 21 стагоддзі гэта неверагодна. Як вынік, палова смерцяў палітзняволеных з 2020 года яны прыпалі менавіта на бягучы год. Гэта жудасна. Другі напрамак гэта тое, што ўлады робяць, намагаюцца рабіць па кантролю за грамадствам. Некалькі
напрамкаў на гэтым узроўні. Першае, што бачна, і гэта тое, што мы можам фіксаваць па лічбах, гэта ліквідацыя структур трэцяга сектара. За справаздачны квартал ліквідавана, альбо самаліквідавана, не прынцыпова ў дадзеным выпадку насамрэч, 92 структуры. У мінулым квартале такіх арганізацый было толькі 68. То бок мы бачым прырост на 35%. Калі магчыма, калі ёсць дадзеныя, я буду звяртаць увагу менавіта на вось гэты тэмп, на прырост. Таму што фактычна па ўсіх напрамках ідзе дадатак, ідуць рэпрэсіі. Але калі мы звяртаем увагу менавіта на прырост адносна мінулага квартала ў адсотках, да, менавіта праз гэта мы можам тады вельмі зручна адсочваць тэндэнцыю. Таму вось гэтыя прыросты я буду падкрэсліваць. Агулам жа з 2020 года было ліквідавана альбо самаліквідавана ўжо больш за 1600 арганізацый трэцяга сектара ў Беларусі. Наступны напрамак – гэта дэманстратыўная мілітарызацыя, якая вельмі відавочна адбывалася вакол адзінага дня галасавання. Гадаю, створаны новы атрад спецыяльнага прызначэння «Граніт», ужо 10-й. Гэта абяцанне таго, што вагнераўцы былыя могуць прыняць удзел у абароне, там калі што. Гэта ўзбраенне стралковай зброі міліцыянтаў. І вось гэта ўзбраенне, оно становіцца, на жаль, такой вельмі распаўсюджанай практыкай. Калі заўважылі, на Пасху таксама міліцыянтаў узброілі, навошта незразумела. Плюс нельга не адзначыць праўкі ў закон і ў устав унутранай службы, якія пашыраюць права сілавікоў ужываць зброю, у тым ліку супраць сваіх супрамацян. Трэці вялікі напрамак у сферы кантроля – гэта пашырэнне сістэмы сачэння. Прычым па ўсіх структурах, напрамках, сферах, абшарах і так далей. Найбольш такі масавы, хаця пакуль мы яго да канца не ўсведамляем, на сабе не адчуваем, гэта онлайн-сачэнне. З 1 сакавіка запрацаваў супердоступ да ўсіх баздадзеных. Сілавікі да таго ж атрымалі магчымасць не толькі адсочваць, але кантраляваць, то бок забараняць фінансавыя патокі, у тым ліку на ўзроўні асобы. І зараз распрацоўваецца варыянт прыняцця правак адносна доступу сілавікоў да асабістых звестак грамадзян. Яно і раней яны атрымлівалі, але зараз мы бачым, то ідзе сапраўды інстытуцыялізацыя вось гэтых аўтарытарна адсочваючых, кантралюючых такіх момантаў, пра што кажуць нашы калегі, напрыклад, з беларускага хельсінскага дома. Распрацоўваюцца тэхналагічныя моманты адносна праверкі сеткавых пакетаў. Таксама гэта інфармацыя нешта не вельмі разышлася па сеціў, але гэта стратэгічна, гэта вельмі важная штука, у тым сэнсе, што яна дазваляе блакаваць не цалкам інтэрнэт, а пэўныя пратаколы, напрыклад, цалкам заблакаваць магчымасці выкарыстання ў Беларусі, ну, напрыклад, VPN-аў альбо YouTube. Ну, YouTube, напэўна, перарахнуў, але Telegram, там Facebook заблакаваць, вось такія магчымасці яны адшукваюць. І самае такое бурнае развіццё можна зафіксаваць па сістэме сачэння офлайн. Гэта рост колькасці відэакамер, якія не толькі на вуліцах альбо на будынках, яны будуць зараз усталёўваюцца і ў парках, у скверах, у установах сістэмы адукацыі і так далей. Зараз, кажуць, іх ужо пад 35 тысяч. На пачатак 2020 года іх было каля 900, по-моему. То бок за 4 гады мы бачым прырост па гэтаму напрамку больш, чым у 30 разоў. Гэта супер шмат. Да таго ж распаўсюджваецца практыка індывідуальных відарэгістратараў.
Яно сапраўды можа быць пэўная як бы абарона для тых, хто носіць, напрыклад, кантралёры, чыгуначнікі, медыкі, леснікі і гэтак далей, але гэта можна разглядаць, я думаю, трэба разглядаць як дадатковы канал збора відэаінфармацыі і канал, спосаб, інструмент контроля за тых, каму гэтыя відэарэгістратары індывідуальныя трэба будзе каго прымусіць іх насіць. Яшчэ адзін дадатковы, ён ужо і не вельмі дадатковы такі момант, гэта тое, што ў мінулай справаздачы мы пазначалі як сегрэгацыя і дыскрымінацыя. За справаздачны квартал гэты напрамак ён проста выбухнуў. Раней мы казалі пра тое, што сегрэгацыя гэта падзяленне на сваіх, я бацік ці як выдатна сфармуляваў Лукашенка тут на мінулым тыдні лукашыстаў, і нават не на супернікаў, а натуральных ворагаў, то бок палізняволеных і з'ехаўшых. Зараз вось гэтая дэмаркацыя з дыскрымінацыяй, нават такое адчуванне цягай да знішчэння ворагаў, яна пераходзіць на больш высокі ўзровень. Гэта бачна па серыі групавых, напрыклад, крымінальных спраў, якія былі развернутыя у справаздачны перыяд, прычым калі раней такія справы заводзіліся хутчэй на лідараў палітычнай сістэмы альтэрнатыўнай беларускай дэмакратычнай, так, то зараз відавочна вось гэта ўвага рэпрэсіўная, яна спускаецца ніжэй і ніжэй, падбіраецца да шараговых прадстаўнікоў беларускай дыяспары. Гэта мы бачым па збору рознай інфармацыі пра дыяспоры, пра спосабы вярбоўкі і так далей. Яшчэ трэба адзначыць, гэта такія серыі кібератак на рэсурсы дэмакратычных сіл і правакацыі ад іх імя. Памятаем, гэта было асабліва падчас выбараў, время пошло, призыв Ціхановскай, планетарам 2.0 і так далей. Гэта у тым ліку і супрацьдзеянне незалежным медыа. Те ж самыя кібератакі, скаргі, мэтай якіх з'яўляецца паніжэнне рэйтынгу рэсурсаў, і гэтак далей. Але галоўнае, і гэта зараз мы можам расцэньваць як сістэмны падыход, такую сістэмную рэч, гэта атака на інфраструктуру салідарнасці. І атака маштабная па розным такім кірункам. Гэта тое, што адзін з самых вялікіх хапуноў, які адбыўся за апошнія гады. Гэта пераслед тых, хто дапамагаў альбо атрымоўваў дапамогу праз АІНТХЛ-2. Па розным звесткам пад гэты пераслед папалі ад 300 да 700 чалавек. Адзін момант. Другі момант таксама не вельмі заўважны быў, але моцны удар па гэтай нашай інфраструктуры. Гэта хваля рэпрэсій супраць актывістаў, якім інкрымінавалася супраца з праваабаронцамі. І там не так прынцыпова, ці была гэта супраца ці не. Тут важна падкрэсліць вось гэты накірунак, гэты сэнс, якім укладае ўлада гэтую атаку, гэты напад. Гэта крыміналізацыя любых, працяг крыміналізацыі любых сувязяў паміж рознымі часткамі беларускага грамадства. Працягнем. У пэўным сэнсе працягам трэнда на разбурэнне інфраструктуры сувязяў, пра якую на вышэйшым слайдзе казаў, гэты працяг мы назіраем і у межах адвольнага надзялення ўладамі сваіх супернікаў статусамі тэрарыстаў і экстрэмістаў. Не новая штука, але як у агульнай карціне вельмі важны чыннік для такога размежавання і разбурэння мастоў паміж рознымі часткамі грамадства. У першым квартале гэтае заканадаўства супраць беларусамі па-ранейшаму ўжывалася актыўна, але нераўнамерна.
Так, наприклад, ми не маємо зараз звісток об нових терористичних формуваннях, ну, принаймні тому, що сайт КДБ вже майже 2 місяці не працює. Певно, тут треба дякувати кіберпартизанам, які знизили ціск уладаў ось по гэтаму напрамку. Між тым, нешта там адбывалася з гэтымі тэрарыстычнымі спісамі, хоць знізілася інтэнсіўнасць яго выкарыстання, але трэба адзначыць, што гэтым за першы квартал было 24 чалавекі туды аднесена. Гэта мінімум за апошнія 5 кварталаў, зноў жа дзякуючы кіберпартызанам. Вось у сакавіку увогуле нічога туды не дадавалася. І праз гэта мы маем зніжэнне на 44% ціску менавіта ў гэтым напрамку. Значым, што на канец сакавіка агулам у спісе было 1141 асоба, і больш за траціну з іх, 412, гэта былі беларусы. Экстрэмізм. Цягам апошняга квартала у месяц у сярэднім экстрэмістамі прызнавалася амаль па 100 чалавек. Ну, уже беларусы. Агулам за квартал спіс вырас на 279 асоб, папярэдні 296. То бок невялікае зніжэнне прыросту, яшчэ раз падкрэслю, просто звярну увагу, зніжэнне не колькасці тэрарыстаў, экстрэмістаў, а зніжэнне прыросту 60%. Вось гэтыя спісы экстрэмістаў і тэрарыстаў гэта бадай адзіныя паказнікі, па якіх за квартал мы бачым адмоўную дынаміку. У астатніх, на жаль, дынаміка прыросту павялічваецца. Так, прынамсі, тэмпы надання структурам, ўжо не людзям, а структурам, статусы экстрэмісцкіх фармаванняў павялічыўся на 50%. Гэта шмат. Калі за апошні квартал 23 года прызнана было ўсяго 16 структур, то ў справаздачным ужо 24. Калі глядзець па сярэднемесячным значэнням, альбо сумарна за квартал, гэта максімум за апошнія 5 кварталаў. На канец сакавіка агулам у спісе была 191 пазіцыя экстрэмісцкіх фармаванняў. Хапуны. Гэта такі даволі складаны момант, тому што даволі размыты панятак, але збольшага мы працуем па адной жа методыцы, таму можна глядзець на дынаміку. І ў гэтым сэнсе мінулы квартал быў рэкордным, прынамсі за апошнія 15 месяцаў. Просто пералічу самыя вялікія. Да? Гэта справа Нітхелп, Трахічынскі раён, быў рэйд за супрацу з Украінай, хапалі людзей. Перад адзіным днём галасавання была цэлая серыя рэйдаў, былым назіральнікам, былым сябрам БСДП, іншым недабранадзейным грамадзянам. У лютым быў хапун архітэктараў і аблава на адвакатаў, то бок па прафесійнаму такому фактару. У сакавіку масавы хапун быў на Брэшчыне. Зараз каля 40 чалавек туды трапілі. Гэта ўжо тыя, хто вяртаўся, вярнуўся з-за мяжы. Ну і нельга не адзначыць, што ў красавіку былі масавыя затрыманні сярод сяброў маладога фронта. Як мінімум 18 чалавек. То бок такіх серый хапуноў не было нават пасля дыверсіі ў мачулішчах, як нам падаецца. І простое, зразумела, што шмат у чым экспертная адзнака, мы лічым, што адносна папярэдняга перыяду колькасць хапуноў павялічыцца маштаб іхны дзесьці на 65%. Затрыманні. Мінулыя асаблівасці і нагоды форм затрыманняў за палітыку ў гэтым квартале насамрэч захаваліся збольшага. Спецыфікай, як было пазначана вышэй, была вялікая колькасць менавіта хапуноў. Ну і справы супраць дыяспоры, якія ідуць зараз проста без затрымання. Калі казаць пра маштабы, то за справаздачны перыяд па палітычных матывах у Беларусі было затрымана мінімум 987 чалавек. Гэта на 13% болей, чым у папярэднім квартале, але меней, чым у сярэднім за мінулы год.
адміністратыўнае пакаранне. Адміністратыўныя, ну, то бок это штрафы і суткі, умоўна кажучы, так? Вось цягам першага кварталу было складзена як мінімум 414 палітычных адміністратыўных судовых спраў. У апошнім квартале 23 года 375, то бок прырост амаль на чвэрць. Вось тут хацеў звярнуць увагу на такі момант. На працягу ўсяго 23 года маштабы адміністратыўнага пераследу не проста раслі як такія, то бок расла агульная колькасць, але вельмі шпарка раслі тэмпы прыростаў адносна папярэдніх перыядаў. Моўна кажучы, расла не толькі хуткасць, але і паскарэнне. Зараз мы бачым, што гэты тренд даў збой. Прырост, зразумела, ёсць, але ён не перабівае прырост мінулага перыяду. З крымінальным пераследам мы маем адваротную сітуацыю. Калі з другога квартала 23 года колькасць крымінальных спраў ад квартала да квартала зніжалася, тому што ў другім квартале былі справы за мачулішчы. Это трэба заўсёды трымаць у галаве. Так вось, а зараз колькасць крыміналак пачала падвышацца. Агульная колькасць крымінальных працэсаў паводле палітычных матываў за квартал склала 414 кейсаў. То бок прырост на 10% фактычна. То бок той тренд, які нібыта маляваўся, пра які мы казалі у мінулай справаздачы, на які быў спадзеў, не здарыўся. На жаль, мы маем зараз тренд на ўзмацненне крымінальнага. Прынамсі, ён пачынае вымалёўвацца. Тренд на ўзмацненне крымінальнага пераследу. Палітвязні, балючае пытанне. Па версіі вясны, на канец першага квартала бягучага года ў зняволенні знаходзілася 1406 чалавек, якія маюць статус палізняволеных. Зразумела, што іх можа быць болей. Калі казаць пра дынаміку, то за справаздачны перыяд палітвязням было прызнана 99 чалавек, за папярэдні перыяд маем 156. То бок, калі глядзець выключна матэматычна і суха, то маем зніжэнне тэмпаў менавіта на 37%. Гэта апошні паказнік з трох, па якому ёсць зніжэнне за квартал. Калі падсумаваць, што мы бачым? Мы бачым, што у нас тут з дзесятак паказнікаў па абсалютнай большасці ёсць падвышэнне і падвышэнне значнае. Мінімум зніжэнне, як я казаў, толькі па трох. Так, гэта папаўненне спісу экстрэмістаў, гэта колькасць прызнання палітвязнямі і папаўненне спісу тэрарыстаў. Адносна тэрарыстаў зразумела, што гэта можа быць тэхнічны момант, і калі у сэнсе, если КДБшнікі адновяць свой сайт, то, магчыма, нас там можа чакаць проста выбух прызнання людзей тэрарыстамі. Такім чынам, опіраючыся на гэтыя дадзеныя, можна канстатаваць прырост тэмпаў пашырэння рэпрэсіяў другі квартал запар. І даволі значны прырост. Паўтаруся, што гэта значыць, што спадзеў, калі не на спыненне рэпрэсій, то хаця б на запавольванне тэмпаў, на вялікі жаль, не спраўдзіўся. Ну і рэзюмуем самае галоўнае. Сітуацыя ў беларускіх месцах зняволення пагаршаецца, што вельмі адмоўна адбіваецца на стане здароўя вязняў, асабліва палізняволення. Улады павялічваюць магчымасці і сілы у кантролі і сачэнні за беларусамі, прычым як офлайн, так і онлайн. Працягваецца знішчэнне беларускіх НДА. За справаздачны квартал колькасць самаліквідаваных структур на 35% перавысіла паказнік мінулага квартала. Рэжым узмацняе высілкі дзеля размежавання беларускага грамадства, гледзячы разнастайнага пераследу беларусаў за межы і ўрэчачы знішчэння сувязяў паміж беларусамі на розных баках дзяржаўнай мяжы. Трывае інструментальнае выкарыстанне антиэкстрэмісцкага заканадаўства. Падвышаюцца паказнікі цэлага шэрагу відаў ціску з выкарыстаннем вось гэтага экстрэмісцкага і антытэрарыстычнага заканадаўства. Агульная колькасць затрыманых за першы квартал склала амаль 1000 чалавек, што на 13% болей, чым за папярэдні перыяд.
Асноўная колькасць, зразумела, прыпала на студзень-люты. Упершыню людзей пачалі караць за атрыманне дапамогі салідарнасці. Калі раней рэпрэсавалі за аказанне дапамогі, так, то бок за данаты, то зараз за атрыманне гэтай дапамогі. Ну і, на жаль, тренд 23 года на дамінаванне адміністратывак над крыміналкамі зламаўся. Калі раней назіраўся паступовы рост адміністратыўнага пераследу і зніжэнне колькасці крыміналак, то ў першым квартале, на жаль, гэты тренд зламаўся. Першы квартал прынёс прырост і адміністратыўнага, і крымінальнага пераследу. Ну і падкрэслю, гэта заўсёды трэба мець на ўвазе, што усе любыя колькасныя паказнікі рэпрэсій у Беларусі гэта мінімальная планка, якая в рэчаіснасці будзе болей. Але калі мы глядзім на дынаміку паказнікаў, то, як мы лічым, яна рэлевантна. Дзякуй вялікі за ўвагу. Я закончу. Так, зараз у нас ёсць пытанне, якое задавалі падчас рэгістрацыі людзі. Ці захоўваецца умоўнае плато рэпрэсій, пра якое вы казалі далей? Ну, вы адказалі, што яно не захоўваецца. І ці можна зрабіць прагноз, як зменіцца сітуацыя? Вас не чутно? Пардон. Да, я ўключу. На жаль, прагноз не вельмі аптымістычны, таму што, калі вось глядзець на дынаміку, калі пачаўся ўздым, новы ўздым рэпрэсіўнага ціску, вось гэтае паскарэнне, пра якое я казаў, гэта прыпадае плюс-мінус на пачатак электаральнай кампаніі. Яна зараз у Беларусі расцягнутая ад вось гэтага адзінага дня галасавання да прэзідэнцкіх выбараў 25 года. І я думаю, што як мінімум да канца гэтай электаральнай кампаніі мы не можам чакаць паляпшэння ніякага ў гэтым напрамку. Жаль. І іншае пытанне да Вікторыі. Чаму ідзе градацыя паміж рэпрэсаванымі і палітзняволенымі? Кожны беларус, які апынуўся за кратамі па палітычных матывах, лічыцца рэпрэсаваным, а не палітзняволеным. Ну, в первую очередь, тут нужно определить, скажем, термины, о которых мы говорим. Репрессированный – это более широкий термин, который включает в себя не только политзаключенных, но и ряд других людей, которые пострадали от действия режима, не будучи заключенные в тюрьму. Да, это, по примеру, политические увольнения, отчисления из университетов, это отобрание собственности, это административное преследование, как в виде штрафов, так и в виде краткосрочного ареста, да, на 15-30 суток. Политические заключенные – это очень узкий термин, который включает только тех людей, которые физически лишены свободы, да, то есть это те люди, которые находятся либо в следственном изоляторе, либо уже в колонии отбывают наказание. И существуют определенные критерии, по которым правозащитное сообщество признает людей политзаключенными. Это лишение свободы за реализацию своих прав, да, прав человека. В белорусском контексте это в первую очередь свобода выражения мнений и свобода мирных собраний. То есть это те люди, которые лишены свободы за участие в мирных протестах, за комментарии какого-то рода, да. И вторая категория – это лица, которые лишены свободы по политическим мотивам, не обязательно за реализацию своих прав, да, но тем не менее существует вот этот политический мотив, и наказание явно несоразмерно, либо судебный процесс был проведен в нарушение стандартов справедливого судебного разбирательства. То есть для первой категории правозащитное сообщество требует безусловного немедленного освобождения, для второй категории пересмотра дел независимым судом. Вот. Ну, то есть репрессированный – это, в принципе, каждый из нас, да, я, например, уже 3 года живу не в своей стране, но я не политзаключенная, но тем не менее я убеждена, что я репрессирована государством, как минимум тем, что я не могу свободно вернуться без последствий в свою родную страну.
Ми нагадуємо, що ви можете задавати у чаті свої питання, а зараз слово Вікторії. Дякую, великий. В первую очередь, конечно, хотела бы поблагодарить Геннадия и всю команду, которая занималась этим исследованием. Это просто, безусловно, очень важно на сегодняшний день иметь такого рода документы. Почему? Во-первых, как для внутреннего, скажем так, рынка, да, то есть даже мы в своем правозащитном сообществе, ежедневно сталкиваясь с пострадавшими людьми, не отслеживаем вот эту какую-то динамику, тренды, да, то есть мы в этом варимся уже более 3 лет, и иногда очень важно и полезно выйти немножко из этой зоны своей ежедневной деятельности и посмотреть на ситуацию более широко. И второе, конечно, это очень супер важно для того, чтобы продвигать проблематику Беларуси на международной арене. К сожалению, с началом полномасштабного вторжения в Украину и далее по мере развития различных региональных и международных конфликтов становится все сложнее держать Беларусь хоть в какой-то минимальной повестке международного сообщества, и поэтому, имея документ, в котором мы видим конкретные цифры, да, и более того, сравнение поквартально, да, если мы говорим даже в тенденциях там лет, то, ссылаясь на такие документы, всегда можно обоснованно заявлять о том, что ситуация с правами человека в Беларуси не просто не улучшается, да, она становится хуже. Также очень важно отметить, и вот, в принципе, в исследовании это проходит важной чертой, это сложность со сбором информации, да, в результате чего, как вы даже в выводах отмечаете, это минимум, да, то есть те цифры, которые мы видим, это тот самый минимум. И, к сожалению, по моим каким-то внутренним ощущениям, эта цифра в реале, она в разы больше, да, то есть, возможно, даже не в 2 раза, а в разы. Почему становится все сложнее получать информацию? Конечно же, объективные причины. Правозащитные организации не могут работать в Беларуси. Люди и жертвы нарушений прав человека боятся контактировать с правозащитниками, которые находятся за рубежом. То есть вот эти все связи, они немножко начинают ослабевать. Адвокаты, которые раньше являлись важным источником информации из мест несвободы, лишены лицензии. Другие оставшиеся адвокаты фактически сотрудничают со следствием, с режимом Лукашенко, и никакой правдивой информации от них получить невозможно. В целом говорить вот, например, да, вчера была новость о том, что общественно-наблюдательная комиссия посещала колонию в Речице, женскую колонию, из которой приходят сведения о пытках политзаключенных. И эта комиссия не нашла никаких нарушений. Мы с этой темой работаем уже очень долгие годы, и я могу сказать, что даже если бы в этой комиссии состояли действительно честные, независимые люди, да, даже имея какие-то самые супер добрые побуждения, они бы не смогли сделать ничего, да, потому что на системном уровне законодательно эти члены комиссии не имеют права без присутствия сотрудника администрации разговаривать с заключенными, да, но это очевидно, что никакую правдивую информацию ты не получишь. Они не могут посещать самые пыточные места, такие как ШИЗО, помещения камерного типа, не могут фотографировать, снимать на видео. Они не могут без предупреждения приехать в колонию, да, то есть это все на самом деле выглядит как экскурсионный тур, где этих членов комиссии просто угощают супом, компотом и пирожками, да, и по итогу никаких нарушений не находится. И вот в таких условиях, да, сбор информации, конечно, из любых источников крайне ограничен. Еще, что важно, стоило бы отметить, да, с какой проблемой будет сталкиваться вот эта вся методология исследования в дальнейшем. Проблема в том, что репрессии становятся настолько изощренными и уже не ограничиваются вот этим банальным, да, то, что мы привыкли считать, там, задержание, административный арест, криминальные дела. Сейчас вот как раз-таки коллеги из Белорусского Хельсинского комитета в своем последнем докладе вот этих трендов, да, говорили о том, что сейчас репрессии, они уже касаются не только оппонента власти, а фактически каждого человека, да, и поэтому
насколько методология в конечном итоге может широко дойти до того, чтобы каждый вот этот способ, да, начиная от того, что у так называемых беглых, да, то есть у людей, которые покинули страну, их сначала лишают возможности менять документы, затем вот эти уголовные дела конфискуют имущество, и сейчас уже буквально несколько дней назад мы слышали угрозы от Лукашенко о том, что какие-то будут неправомерные действия в отношении родственников уехавших людей, да, то есть степень изощренности, она просто, ну, непостижима, да, и, соответственно, необходимо будет следовать за вот этими всеми тенденциями и адаптировать вообще какую-нибудь техническую там возможность, как можно оценивать другие виды репрессий, да, в контексте общего барометра. Ну и что еще последнее хотела отметить, что несмотря на то, что, да, действительно, мы уходим как страна с проблемой массовых протестов, да, 2020 года, никто не видит, что, я имею в виду на международном уровне, что что-то там продолжается с точки зрения демократических перемен и стремления к ним. Тем не менее, если говорить о самой последней реакции международных организаций на ситуацию в Беларуси, то я бы хотела отметить 3 момента. Первое – это доклад Парламентской ассамблеи Совета Европы относительно белорусов и россиян, которые стали жертвами репрессий за антивоенную позицию. Этот доклад призывает государства, членов Совета Европы, да, разделять режим Лукашенко и Путина и народы, которые, в том числе люди, которые пострадали за участие в антивоенных протестах, в том числе призывает страны принять более там благополучное законодательство для таких категорий людей, которые покинули свою страну, что очень важно для цели адвокатирования проблем тех белорусов, которые уехали, потому что я все-таки убеждена, что мы должны рассматривать уехавших белорусов тоже как часть, скажем, белорусского сообщества, которое продолжает подвергаться репрессиям, даже уже находясь за пределами Беларуси, да, путем лишения документов, имущества и давления на родственников. Второй важный документ – это резолюция Совета по правам человека ООН, которая была принята буквально месяц назад, и Совет по правам человека ООН продлил мандаты спецдокладчика по Беларуси и создание независимого механизма по изучению ситуации в Беларуси. Для тех, кто не очень глубоко знает проблему, да, просто приведу пример, что из всех государств, почти 200 членов ООН, механизм специального докладчика имеет порядка 12 стран. То есть это показывает, насколько уровень нарушений прав человека высок, что для нашей страны специально создается такой механизм. И последний документ, что тоже очень важно, это отчет Управления Верховного комиссара по правам человека относительно ситуации в Беларуси после выборов 2020 года. Что важно в этом отчете, то что он касается не только августовских событий, потому что зачастую все склонны оценивать проблемы Беларуси каким-то краткосрочным периодом от дня голосования или, например, от дня старта избирательной кампании и последующего задержания там Сергея Тихановского и Виктора Бабарика. Но Верховный комиссар рассматривает события в Беларуси на длительный период, включая вот 3 последующих года. И последние выводы, к которым пришла эта группа экспертов, да, это то, что существуют разумные основания полагать, что в Беларуси было совершено преступление против человечности в виде преследования. То есть что это такое? Это, во-первых, это не просто нарушение прав человека, да, это вопрос уже международного уголовного права, международных преступлений, самых тяжких преступлений, которые только можно вообразить. И конкретно преступление в виде преследования – это то преступление, которое несет в себе вот этот дискриминационный шлейф, да, против оппонентов власти, и не только против оппонентов власти, но и тех, кого государство считает оппонентом власти. То есть люди могут быть даже там ебатьками и лукашистами, но для государства они почему-то по каким-то причинам стали ассоциироваться с оппонентами власти и, соответственно, стали жертвами преследований.
Вот, в принципе, кратко вот такая от меня ремарка. Спасибо большое еще раз за исследование. Я думаю, будет очень интересно наблюдать за развитием ситуации. Дякую, калі дазволіце, я адрэагую. Таму што сапраўды вы слушна казалі пра метадалогію, пра нюансы і пра тое, што з цягам часу будзе ўсё складаней атрымліваць сітуацыю з Беларусі. Ну, вось мы прагназавалі, што сітуацыя будзе пагаршацца, но як бы, я думаю, усе гэта бачаць і ўсе гэта чакалі, таму мы і паставілі там даволі вялікую колькасць паказнікаў, якія бярем выключна з афіцыйных органаў. Так? Зразумела, што яны таксама даволі спецыфічныя, усяго не пакажуць, але я мушу сказаць, што ніякое адно даследаванне цалкам усю карціну не ахопіць, да? Таму што сапраўды рэпрэсіі зараз выходзяць на такі ўзровень, што гэта сама сутнасць існавання той сістэмы дзяржаўнай, якую выбудоўвае Лукашенко. Пачынаючы ад сістэмы адукацыі, дзе фактычна таксама парушаюцца правы дзіцёнка і ідзе ўжо пачынаецца вельмі жорсткая прапаганда. Просто відавочнейшым чынам гэта бачна ў сярэдняй адукацыі. Калі мы прыходзім у вышэйшую адукацыю, гэтай прапаганды і ціск і размеркавання і вялікае пытанне, чым мы там гадоў праз 7-10 будзем адрознівацца ад рабаўладніцкага грамадства ў сучасным такім вымярэнні. Гэта вось нават гэта толькі невялікая частка. Калі ўзяць прапаганду, тое, што яна намагаецца рабіць з людзямі, гэта асобна вялікая штука. Але гэта вялікія такія абшары, дзе трэба адмысловыя спецыялісты ў кожнай сваёй сферы. Мы робім тое, што мы можам, і адразу кажам, што гаспадарства – гэта лічбы, зразумела, лічбы ўсё, увесь маштаб, увесь цяжар не змогуць адлюстраваць. Але мы і оно было файна вырашыць такую амбітную праблему. Што можам, вырашаем. Але больш важнае, што падаецца у нас гэта атрымліваецца, злавіць, адлюстраваць вось тую дынаміку, якую могуць даць менавіта лічбы. Таму што, калі мы кажам пра ту ж самую сістэму адукацыі, альбо там пра змены ў нарматыўнай прасторы, гэта мы зрабіць не можам. Але ёсць спецыялісты, якія могуць. Адзінае, што сапраўды можа падумаць на перспектыву, можна было б зрабіць нейкі альбо семінар, альбо круглы стол, альбо нейкі такі доўгі стратэгічны праект па супрацы праваабаронцаў і спецыялістаў са смежных сфер і распрацаваць нейкую плюс-мінус агульную метадалогію, адаптаваную менавіта пад беларускія, пад нашу спецыфіку, і рабіць вось гэты маніторынг, які, скажам, спалучаючы якасную інфармацыю, экспертныя ацэнкі і колькасную інфармацыю, мог бы там, напрыклад, раз на квартал альбо раз на паўгады казаць і нашым экспертам, палітыкаму і замежнай супольнасці, гаспадарства Беларусі з рэпрэсіямі адбываецца вот што. Альбо так, альбо вось так. Глядзіце, думайце і давайце нешта рабіць. Мне падаецца, такі праект быў бы цікавым і вельмі карысным. Дзякую, што на это наштурхнули на гэту ідэю. Дзякуй, спадар Геннадзь. Можа, ўсё ж такі ёсць у каго-небудзь пытанні? Пакуль, на жаль, не бачу. Так. Няма. Тады Ну, ёсць каментар ад Наталіі Рабавай, калі дазволіце, адносна таго, што ўсё дрэнна і пагаршаецца, і, як бы, не вельмі бачна.
Не бачна, але ёсць куды як бы рухацца, да, таму што пакуль у нас такі варыянт сапраўды іранскі, калі незадаволеныя хутчэй выцісняюцца з краіны. Слава богу, не кітайскі і не паўночнакарэйскі. Але калі паглядзець, ну, проста мы засяродзіліся менавіта на кварталах, так? Ну, таму што дынаміка тут вельмі добра бачна. Калі ж глядзець больш працягла, там на год далей, ну, гэта больш падрабязна мы паспрабуем у апошнім, прынамсі у трэцім справаздачы сказаць. Але ёсць такое адчуванне, што ўлады зараз мэтанакіравана будуюць лічбавы аўтарытарызм. І ад якога будзе адзін крок да таталітарнай дзяржавы. Гэта вельмі важна, таму што звычайна кажуць таталітарнае грамадства. Вось грамадства у нас не таталітарнае грамадства, у нас прадэмакратычнае. А рэжым, натуральна, вельмі шпарка рухаецца і ўсе свае інструменты налаштоўвае менавіта на тое, каб будаваць аўтарытарна-таталітарную дзяржаву. Вось такая супер наша задача раскрыць гэты замысел, паказваць, што яны робяць і намагацца неяк гэтаму супрацьдзейнічаць. Дзякуй, дзякуй вялікі за тое, што вы расказалі, дзякуй за ваше даследаванне. А вось у нас все ж таки ёсць пытанне, якія, по вашаму меркаванню, среднесрочные перспективы привлечения к отказности должностных лиц аўтарытарнага палітычнага рэжыма? Я глядзеў тут на гэта пытанне не з пункту гледжання магчыма ці немагчыма, а тое, што гэта мусіць быць зроблена. То бок памяняў плашчыню пытання. Гэта мусіць быць зроблена. Для гэтага трэба фіксаваць іх дзеянні і рыхтаваць справы да таго моманта, пакуль іх можна будзе запусціць у працэс. Мяняць крыху пастановку пытання. Немагчыма ці немагчыма, а як гэта зрабіць? Дзякуй вялікі. На гэтым, мабыць, прэзентацыю мы скончым. Так. Recording stopped. На гэтым мы скончым нашу прэзентацыю. Падпісвайцеся на нас у соцсетках, сачыце Цэнтр новых ідэй, прэс-клуб Беларусь, і дзякуй усім, хто быў сёння з намі.